так одухотворенно нам рассказывала о куклах, когда возникла идея: «А давайте-ка». И тут же было подхвачено: «А давайте действительно мы это сделаем». Мы разработали положение, то есть здесь все серьезно, было разработано положение. В положении мы прописали сроки, ну и самое главное, нам надо было подвести итог в неделю родительской любви. Мы выполнили все свои обещания, и в завершении недели родительской любви, 21 октября, в День отца, мы торжественно подвели итог нашей Актывісткі Віцебскай вобласці вельмі рады, што завіталі ў госці ў сталіцу, у наш дом, адзіны дом Беларускага саюза жанчын, з вельмі цікавай, нават казачнай. Калі мы разрабатывали положение, наша была галоўная мэта не ставіць жанчын у рамкі вырабу традыцыйнай лялькі. Галоўная мэта была стварэнне лялькі, каб у кожнай лялькі спалучалася і сучасная беларуска, і традыцыйная. Но але некалькі патрабаванняў мы прынцыпова прапанавалі. Першае, гэта выконваюць лялькі только жанчыны. Па-другое, выконваюць лялькі только ў добрым настроі, з чыстымі рукамі і чыстымі думкамі. Ну, а па-трэцяе, когда приступили до формирования лялькі, было важно, каб кожная майстрыца нагаворывала нейкія цудоўныя, добрыя пажаданні. І вось у нас атрымалась вот такая цудоўная выстава. И сколько энергии